Музыка натхняе ўвесь свет, дае душы крылы, спрыяе палёту ўяўлення. Музыка надае жыццё і весялосць усяму існаму. Яна ўвасабленне прыгожага і ўсяго узнёслага. Гэтыя словы прыпісваюць Плятону, які нібыта сказаў больш за 1500 гадоў таму. А ці натхніла Плятона сучасная беларуская музыка і што мы слухаем, калі слухаем беларускую музыку? Пра гэта ў сённяшняй зоне свабоды. А ў ёй удзельнічаюць у празе Богдан Андрусышын, больш вядомы як Данчык. Вітаю вас. А таксама на сувязі з Менску Александра Дынько і Сергей Дубавец. Таксама у нашай сённяшняй праграме. Голос народу. А пытанню Менску, якую песню по-белоруску вы чули апошні раз? Знаете, затрудняюсь ответить. Наверное, Катю Ясь Конюшин. Голос свободы. По-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Тема дня. Як беларуская песня зберагае беларускае слово. І слово гэтае «канюшына». Думаю, што і вы, шановныя гледачы, лёгка адкажаце на пытанне, што касіў Ясь. Канюшыну. А пачнем мы ад падзеі, якая вось праз пару гадзін ужо літаральна прыцягне увагу людзей у Еўропе не толькі, у тым ліку і многіх беларусаў. Адбудзецца фінал песні «Еўравізія» у Тель-Авіве. І лічыцца, Данчык, вось быццам бы добрым тонам ігнараваць Еўравізію, не звяртаць на увагу, паколькі гэта вось не музычны конкурс, гэта конкурс хутчэй там шоу, і дзе, ў прынцыпе, сярэдне спяваюць больш і больш, чым сярэдне удзельнікі гэтага конкурсу. Але тым не менш, як я ўжо казаў, у Беларусі вельмі вялікая ўвага і спадзяванні вялікія. І беларуска вось насуперак букмекерам прайшла таксама ў фінал. Нас згадае, завуце Зіна Кіпраяновіч або Зена. Вы глядзіце Еўравізію, вы ўжо амаль 30 гадоў жывяце ў Еўропе. Я не думаю, што калі глядзеў, так можа адзін. І гэта было дзеля каментатара Грэем Нортон, які вядзе на BBC, так вельмі з'едліва, трошкі з іроніяй так падсмейваецца з касцюмаў, з выкананняў, але у добрым сэнсе. Для мяне, я не ведаю, Eurovision гэта такая, Лас-Вегас, гэта аналог як горад Eurovision. А што кепскага ў Лас-Вегасе, выбачайце? Блеск, такі кіч, такі все такое празмернае, манатоннае досыць. Все ў адным не... Але Абба выйшла з Еўравізіі. Слухайце, 63 гады Еўравізія, так? І за гэтыя 63 гады толькі 3 вялікія зоркі былі знойдзеныя. Гэта Абба, шведская, і Селін Діон, канадійка, і адна з маіх улюблёных вакалістак Нана Мускурі, грэкіня, якая, дарэчы, не выйграла гэты конкурс, недзе там пасярэдзіне, але у выніку гэта выступлення ейная аўдыторыя пашырылася і стала тады вялікай еўрапейскай зоркай. Але за 30 гадоў толькі 3, так што не вельмі туды ідзеш, каб паглядзець на новую нейкую. Я ведаю, раскрыю таямніцу таксама нашым гледачам, што калі вы яшчэ былі дзіцем, то каля вашага лецішча адбываўся першы Вудсток, здаецца, так? Так. Ці Вудсток даў шмат зорак? Таксама свету, прынамсі той першы? На Woodstock былі ўжо такія established зоркі. Это былі Джанис Джоплін і Джимі Хендрикс, Джон Байес. На першым? На першым. Это 69-й год, але мне тады было 11 гадоў. Але вы чулі іх, так, скажем, праз поле ці праз лес? Не, гэта было якіх, я думаю, паўгадзіны ад нашай хаты. Ясна. Вот Александр Дынько, у адрозненне ад Данчыка, чула выступ, хаця і быў на Тель-Авіве беларускі Зіна Кіпраяновіч. Александр, як вы ацэньваеце і выкананне, і ввогуле нумар? Бо, як я ўжо казаў, ніхто не даваў ніякіх шансаў беларусцы. Мне падалося, што Зена вельмі хорошая дзяўчынка, у яе класны голас, але яе выступ быў сапсаваны неталенавітымі і прагнымі да грошай дарослымі, таму што слухаць гэта было можна, а вось глядзець на гэта было вельмі балюча. Чаму так? Таму што Еўрабачанне гэта ўсё ж конкурс пра разнастайнасць. Гэта конкурс, дзе людзі і краіны паказваюць, чым яны не такія, як усе, чым яны адмысловыя. Гэта сапраўды шоу, якому патрэбная фішка. Ну вот у Зены не было ніякай фішкі, а былі такія мімасныя батфорды з гардэроба Ірыны
Ніны Алегравай. Ну, вот так на гэта ўсё і глядзелася. Чаму так адбываецца? Мне здаецца, таму, што ўсё ж такі у нас дзяржава вырашае, хто едзе на Еўрабачанне. І яна мяркуе па густах людзей так, што вам будзе падабацца тое, што мы дазволім вам глядзець і слухаць. Вот вы ж ходзіце на славянскі базар. Таму на Еўрабачанні будзе выступаць нейкі гібрид паміж Лабадой і, я не знаю, Бритні Спірс. Я ўпэўненая, што калі б гэтай дзяўчыне даць больш свабоды, яна была б нашмат больш цікавая і самастойная на сцэне. Вот гэтыя батфорты, ну, это просто можна тэрмінова замяніць хаця б на лідскія кеды, і гэта будзе нашмат лепш. Сергей, зараз да вас пытанне. Якія музычныя фестывалі ваш густ выхоўвалі, калі вы яшчэ былі, скажем, ну юнаком або ўжо пазней трошкі, ці сапраўды яны мелі нейкі ўплыў, скажем, на музычныя густы і ввогуле на пачуццё эстэтыкі? Ну, я бы не сказал, что фестивали могут нечто выховать, потому что тут есть момент субъектности, это отбывается некое выхование, оно во мне отбывается. А что тычется Евровизии, так вот Александра зауважила про лидские кеды, я подумал, что это такой вялизный шопинг. Споживецтво музычное збираецца каля экранаў і разглядае прымервае, што выбраць. А таксама гэта гульня, як тыя ж алімпійскія гульні, хто пераможа, ставяцца балы, і ў прынцыпе это з'ява абсалютна станоўчая ў такім цывілізацыйным пляне, тому что ясно, что калі люди не идут на футбол, яны могут пойти на войну, так и з этой Евровизии. И она закрывает вот такие лакуны, некие негативы, які может здарацца ў свете. А что тычыцца густаў, то, ну, я не могу пераказваць, что адбывалася там у 70-е гады. Мое поколение густы выхоўвалі писатели. Писатели гэта былі спецыяльныя людзі ў Менску, якія даставалі аднекуль, казалі ад маракоў, свежыя плыты з захаду, і мы да іх цягаліся з магнітафонамі, яны нам гэтыя плыты перапісвалі там за рубель ці два. Ясно. І мы слухалі самыя навінкі рок-музыкі, там, пачынаючы з першай паловы 70-х гадоў. А яшчэ тотальна ў тыя часы ў Менску все дзеці рабілі урокі пад гучанне польскага радыё. Едынка ў мяне была, лято з радыем, там, дзе круцілі, ну, сусветную музыку добрую. Дзякуй, Сергей. Магу не згадаць песняру. Песняры. Менавіта, вы ўзгадалі, што ваш густ фактычна як бы выхоўвалі заходнія выканаўцы, а мы запыталіся недалёка ад вас на менскіх вуліцах, таксама мінакоў, пра тое, якую песню беларускую яны чулі апошні раз, бо это таксама ўплывае на фармаванне густу. Давайте паглядзім, што там атрымалася. Слышал, возможно, день или 2 дня назад, но название песни давно. Ну, то есть я не помню. Буквально вчера в историях Нискис. Я, если сейчас напевать начну, это будет очень плохо, но... Я не помню, когда. Нет, там слова такие: боюсь тебе, вот. Гимн по радио в машине в 12 часов играет обычно. Тоже на белорусском. Наверное, Макс какой-то там... Да, Корж. Да, что-то такое вот сейчас вспомнила. Да, в машине ехала и слышала. Классно поет. Знаете, затрудняюсь ответить. Наверное, Катю Ясь-Конюшину. Три черепахи. Три черепахи, да. Наверное, Три черепахи. Мы были на Вожатском фестивале, и там был конкурс, нужно было петь разные песни, и там один из текстов был «Три черепахи». Я слушаю Ляписа, вот, и поэтому его песню я слушал последнюю. «Три черепахи». НРМ, простите, НРМ, «Три черепахи» я слышал. Ну, я все время хожу. На Войтюшкевича вот Никляева был посвящен. Мне очень понравился. Ну, а так, слушаю по Ютубу в основном. Там какие-то группы, я просто забываю уже возраст. Вот. А вообще даже на рок-концерты однажды ходила.
Мы нездарма пыталіся менавіта пра беларускія песні, паколькі музыка все ж таки гэта не толькі асалода для душы, гэта таксама і яшчэ нешта больш важнае, прынамсі для такіх народаў, як Беларусь, якія пазней сфармаваліся, магчыма, чым некаторыя іншыя. Вось і пра гэта сведчыць адна ілюстрацыя такая. 1890 год у Маскве адбываліся студэнцкія хваляванні, і студэнтаў розных краінаў Азербайджан, краін тады яшчэ не было, нацыянальнасцяў і беларусаў, і украінцаў, і латышскіх, літоўскіх пасадзілі на некалькі месяцаў бутырскую турму, і каб неяк вось бавіць час, правесці яго карысна, яны праводзілі фестывалі ўнутры гэтай турмы, конкурсы нацыянальных песняў, і толькі беларусы не змаглі вось сабрацца і праспяваць нейкія свае беларускія песні. Пазней, канешне, ім стала сорамна, і яны стварылі ў выніку першую ў Маскве беларускую сацыялістычную арганізацыю, такі студэнцкі гурток, так бы мовіць. То бок песня тут згуляла таксама пэўны грамадска-палітычны ўплыў на вось фармаванне беларускай, не арганізацыі, але прынамсі вот некай вот першай суполкі. І, Сергей, вам пытанне, ў канцы 70-х я лічу, што аб'яднацца все ж таки беларусам было значна прасцей, чым у 1890 годзе, паколькі і песняў беларускіх ужо людзі больш ведалі, і гэта значна прасцей было. І адна вот з першых пасляваенных студэнцкіх такіх нефармальных аб'яднанняў, яна называлася «Майстроўня», там было слово «спеўнае», і вы былі сярод арганізатараў. Чаму там было слово «спеўнае», і яно, здаецца, пазней таксама знікла, ці гэта выпадкова, ці не? Яно не знікла, хоць это так метафарычна гучыць. Насамрэч, поўная назва была беларуская спеўна-драматычная. Майстроўня, скарочана майстроўня. І не знікла не толькі слова, а не зніклі і спевы, таму што майстроўня падзялілася на спеўныя гурты, якія пашыраліся і ў розных гарадах Беларусі, і увесь час ужо існавалі і існуюць і сёння, таму што сёння іх значна больш, яны праводзяць народныя святы. Проста мы іх не бачым настолькі ярка, як тую майстроўню, бо яна была як такі выбух, а гэта ўсё ператварылася ў такую нармальную практыку, таму што тыя ж гуканні вясны заўсёды праводзяцца ў Вязанцы, сеў-паехаў, мноства народу, все спяваюць. Іншая рэч, што змянілася атмасфера грамадская, зразумела, і мы гэтага так ярка сёння не бачым, як тады, калі пра эту майстроўню все афіцыйныя газеты пісалі, што яна ладзіць гуканне вясны. Сёння затое можна ў інтэрнэце заўсёды даведацца, дзе што адбываецца. І з самімі спевамі адбылося таксама пэўная метамарфоза. Напрыклад, у маё дзяцінства ўсе застоллі ва ўсіх дамах абавязкова суправаджаліся песнямі гэтых застольнікаў. Сёння людзі не пяюць за сталом. Гэта, такі даволі сур'ёзны званочак у плане нашага народу, нацыі, наколькі ён здаровы, як ён існуе. І з іншага боку, улады праводзяць, я лічу, адно са злачынстваў гэтай улады цяперашняй супраць беларускай нацыі была адмена урокаў спеваў у школах. Што такое дзеці з ранніх гадоў разам пяюць? Яны ж вырастуць, яны разам шмат чаго змогуць зрабіць. І от каб яны гэта не рабілі, гэтыя спевы са школаў прыбралі. І сёння, ў прынцыпе, ў сённяшняй грамадскай атмасферы спяваць разам настолькі ж цяжка, з чым магу параўнаць, это як карыстацца публічна беларускай мовай. Гэта заўсёды нейкі трошкі бар'ер, трошкі пераадолення. Але маем, што маем, затое маем кучу энтузіастаў, якія самі на сабе все это цягнуць, і гэтыя святы, і гэтыя спевы, і, я не бачу тут катастрофы. Дзякуй, Сергей. Я вось хочу нагадаць, што сёлета, Данчык, спаўняецца 30 гадоў ад вашага першага візіту ў Беларусь у 89-м годзе. Тады, правда, вы ўжо былі вядомай персонай Беларусі, вашыя песні гучалі і па радыё. Давайте зараз нагадаем невялічкае відэа вашага выступу ў, здаецца, у оперным тэатры. Аксамітны летні вечар ахіну зямлю. Я в озерную синячу снамила улю. Мошки слухаю в росах песню соловья. На
моим лунная лесом, Беларусь моя. Молчки слухаю, роса, песню соловья. Над моим лунная лесом, Беларусь моя. А над лесом, над сусветом выкрастал крыло. Золотистый чёрный веток, зорное весло. Стань за очи белой вежи под их ручая. Я одной тебе належу, Беларусь моя. Стань за очи белой вежи под их ручая. Я одной тебе належу, Беларусь моя. Данчик, ну вас тады ўспрымалі не проста як музыку, які прыехаў спяваць з гітарай, вас успрымалі ў пэўным сэнсе як будзіцеля нацыі. І ці павінен, на вашу думку, вось музыка быць такім будзіцелем нацыі, у тым ліку і сёння? Я не думаю, што павінен быць, але калі ёсць такая магчыма, я думаю, што наогул спевакі, акторы, музыкі могуць быць такім добрым каталістам, вектарам нейкіх зменаў, бо голасам прыбаўліваюць і сваім меседжам, словамі, тым, што тэматыкай вучаць публіку. І калі ёсць вот эта некая такая камунікацыя, так это вельмі добра. У маім жыцці якраз тыя спевакі, якія пра нешта спявалі, ці пра нейкую палітычныя тэмы, ці несправядлівасці ў сацыяльным грамадстве, ці духоўныя нейкія тэмы. Вось гэтыя я быў заўсёды, для мяне яны былі прывабныя спевакі, і я іх наследаваў. Это Джон Баез, Боб Дилан, Ленард Коэн, такія. Вы сказалі, што калі такая патрэба, то і голас вельмі важны. І калі ў Беларусі такая патрэба, ну, она пастаянна, ў прынцыпе, ёсць апошнімі дзесяцігоддзямі, але вот вы уяўляеце, што вы зноў зможаце взяць зараз гітару, выступаць, напрыклад, на плошчу Менску, Кастрычніцкая, ці, як некаторыя кажуць, Каліноўскага, калі будзе такая важная падзея, бо вы публічна даўно не выступаеце. Не, а прычына вельмі простая, таму што ў мяне проста голасу ўжо няма. Ну, вы гаворыце выдатна, незменны. Гаварыць, ну, одну-две песні вы маглі б спець, я думаю. Все ж таки трэба з павагай ставіцца да гэта мэце. І нават адной не. Не. Я думаю, што нейкім чынам яшчэ Данчыка ўдасца гаварыць, калі ўсё-такі такая падзея адбудзецца. Александра, зараз пытанне ў Менску. На пачатку 90-х музыка адыгрывала неверагодную роль ўсё-такі ў грамадска-палітычным жыцці, і імёны гуртоў, такія як НРМ, Ліс Крама і Кася Камоцкая, напрыклад, або праекты народныя альбомы на радыёс тут яны былі больш, чым проста музычнымі праектамі, гэта былі цэлыя маніфесты, вось такія вось гімны. Ці сёння так званая грамадзянская лірыка яшчэ запатрабаваная сярод беларусаў? Я якраз такі, думаючы пра тое, што сказаў Сергей, думаю, што у лічбавую эпоху спадзявацца на тое, што людзі павядуцца на гімны, ну, напэўна, ўжо не варта, таму што ў кожнага чалавека ёсць такая вельмі камфортная, уладкаваная прастора ў сацыяльных сетках, дзе ён можа наўпрост проста слухаць музыку, якая яму падабаецца, але людзі ўсё яшчэ і вельмі ахвотна аб'ядноўваюцца, калі яны любяць нейкую музыку, канкрэтную, любяць нейкага канкрэтнага выканаўца. І грамадская лірыка, і сацыяльная лірыка, яна ў Беларусі ёсць, яна вельмі папулярная. Мы можам згадаць хаця б вот той канцэрт, які адбыўся ў горадні на святкаванне Дня волі, і там выступалі і вот такі вядомы панк-берасцейскі гурт «Дай дарогу», і яны пішуць такую вот прям працоўную лірыку пра жыццё рабочых у невялікіх беларускіх гарадах, ці там дзецюкі,
і у якіх патрыятычныя песні на гістарычныя тэмы, і людзі там просто шалелі ад гэтай музыкі, яны яе сапраўды любяць, яны любяць гэтых выканаўцаў. Ну і таксама я не раз бачыла, як на стадыёнах, ці, напрыклад, я жыву ў цэнтры, я часта хаджу праз пераходы, дзе выступаюць вулічныя музыкі, ці я бачу, як людзі выходзяць там з рэстаранаў і кавярняў, і што яны могуць спяваць. Яны спяваюць і «Воіны святла», яны спяваюць Міхалка, яны спяваюць і «Не быць скотам», і «Тры чарапахі», і «Паветраны шар», гэтыя песні все жывыя, любы можа яе падхапіць, таму я лічу, што грамадскай лірыкі, калі яе захацець знайсці менавіта як грамадскую, то ў Беларусі яе цалкам дастаткова. Я, до речі, навмисно поглядзеў перадачы Белсат Music Live на Ютубе, якія Александра узгадалі, які з выпуска найбольш быў папулярным. Самым папулярным аказаўся якраз такі выступ украінскага гурта The Hard Kiss. А вось хто на вяршыні клікаў сярод беларусаў, давайте зараз паглядзім разам. Я бачу, як змяняе дзень, вакол мяне гукі на коле, як небасхіл пакінуў цень, глытаючы словы ніколі. Я бачу праз туман вачэй, усё часцей ціхае хопіць. Глядзі мяне, не ведаю вы. Баіся мяне, і мне цяпер немагчыма збегчы ад хуткіх слоў тваіх калей. Мне быць з табой неба небяспечна. Я бачу, як вяртае час зімовых настолькі на поўдзень, дзе пра мяне, не пра мяне, зрываю дах, нібыта злодзей. Я бачу, як яе долонь здымае боль сярод пустэчы. Ратуй мяне, я ведаю. Баіся мяне, і мне цяпер немагчыма збегчы ад хуткіх слоў тваіх калей. Мне быць з табой неба небяспечна. Гэта беларускі гурт «Низкис», які, дарэчы, у ліпені ў Менску выступіць на разагрэве ў амерыканскай каманды The 30 Seconds to Mars. Папулярная амерыканская каманда, якая прыйдзе ў Менск. Данчык, вам пытанне. Вось «Низкис» выступаў, дарэчы, здаецца, ў горадні, таксама на канцэрце з нагоды Дня незалежнасці, Дня волі. Хаця яны спяваюць па-беларуску, але ўсё ж такі гэта наўрад ці такая нейкая грамадская патрыятычная лірыка. А ваша песня, ну, прынамсі, песню, якую вы спявалі, там ёсць такі радок адзін. Калі не спяваць аб радзіме, то навошта наогул спяваць? Ён актуальны ўвогуле? Ну, не, ну, такое не мы просто спелі, таму што вам далі песню. Спяваць толькі аб радзіме, вечна будзеш вельмі, ну, будзе вельмі манатонны рэпертуар і нецікава гэта. Але наогул трэба спяваць так, як я думаю, аб тым, да чаго маеш нейкую пасію. Жаль, калі это хутчэй для большасці людзей гэта каханне, бо і таму самыя, відаць, прыгожыя такія песні ёсць, love songs. Але нават такая песня, як «Мой родны кут» ці гэтыя беларускія, што больш патрыятычныя, таксама песні пра любоў да зямлі. Так што я б сказаў, трэба знайсці тое, што сваю пасію, ці это радзіма, ці Бог, ці каханы, і тады верыць у тое, што спяваеш, і тады ты можаш это перадаць, і шансы, што ты будзеш, прамовіш да публікі куды больше. Дякую.
Александра, 10 гадоў таму сацыялагічная лабараторыя Новак і Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў рабілі вось такое даследаванне і выявілі, што 40% беларусаў не могуць назваць ніводнага беларускага выканаўцы. У лідарах там былі Ядвіга Паплаўская, Александр Ціхановіч, Ірына Дарафеева, Алеся, Інна Афанасьева, Ярмоленка, Мулявін, Агурбаш, Саладуха і Дмітрый Калдун. Ці нешта змянілася за гэтыя 10 гадоў, ці беларусы слухаюць і любяць сваіх выканаўцаў, і хто з іх, скажем, ваш асабісты лідар? Я, напэўна, зусім не веру ў вынікі гэтага апытання, але калісьці нядаўна зусім пыталася ў свайго сына, якому 18 гадоў, пералічвала яму некаторых беларускіх выканаўцаў. Вот у яго было такое пытанне, хто такая Ядвіга Паплаўская. Таму я думаю, што ўсё ж такі вельмі шмат чаго памянялася. Ёсць выканаўцы вельмі папулярныя. Найперш гэта, канешне, Макс Корж, гэта Міхалок у любых ягоных іпастасях цяпер, гэта Вольскі, гэта ЛСП, людзі, якія і гурты, якія здольныя сабраць вялізныя залі. То бок 1000 чалавек прыйдуць іх слухаць, і яны папулярныя не толькі ў Беларусі. У Менску таксама вельмі прыкольная андэграўндная сцэна. Гэта невялікія гурты, у якіх аўдыторыя, якія маюць, напрыклад, сваю групу ВКонтакце, у іх аўдыторыя 50-100 тысяч чалавек. І гэта вельмі моцна гуртуе моладзь, таму што яны збіраюцца на гэтыя канцэрты, яны слухаюць гэтую музыку, гэта іх аб'ядноўвае, гэта развівае маладых людзей. І да гэтай музыкі варта таксама прыслухоўвацца. Ну, я асабіста таксама слухаю вот усю гэтую пералічаную мною топ-5 лідараў. Не магу сказаць, што прям альбомамі іх слухаю, але калі ў іх нешта выходзіць класнае, новае, я заўжды пагляджу і паслухаю гэты кліп. З тых групаў, гуртоў, якія мне падабаюцца, ну, гэта, напэўна, Петля прыстрасція, гэта Партмане, Шума. Ну, вот нядаўна быў такі класны альбом, выпусціў бэнд «Молчат дома». У іх там амаль 1 мільён праслухоўванняў на Ютубе. Таксама раю звярнуць увагу. Класная музыка беларуская. Дзякуй, Сергей. А вось все ж таки, перафразоўваючы славутую фразу аднаго класіка, а што мы слухаем, калі мы слухаем сучасную беларускую музыку? За нас не скажу, скажу за сябе, што калі я слухаю сучасную беларускую музыку, я слухаю натуральна сябе. Што ува мне здэтануе на што, і што ува мне абярэ што. І, ў прынцыпе, выбар ёсць, ён вельмі немалы і сярод сучаснай класычнай музыкі, і сярод дударскіх гуртоў, і сярод рокераў. Але зэны там няма дакладна. Ну, а скажыце, ласка, які, на вашу думку, беларускамоўны гурт, або, прынамсі, гурт, у якога ёсць беларуская песня, здольны быў бы сабраць Менск-арэну, стадыён «Дынама»? Ну, у мяне ёсць такая мара, што калі уз'яднаецца НРМ, это будзе вялікай падзеяй для ўсёй Беларусі, і ён збярэ і «Дынама», і Менск-арэну. Будзе такі беларускі статус-кво, які паедзе гастраляваць і па Беларусі, і па свеце. Дзякуй вялікі. У беларускай музыкі ўсё ж такі шмат функцыяў, і не апошняе гэта зберажэнне беларускай мовы. Яскравы прыклад слова «канюшына», і пра гэта ў сённяшняй перадачы па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Наша каманда чакала 100% выніку. Думаю, што і вы, шаноўныя гледачы, лёгка адкажаце на пытанне, што касіў язь. Канюшыну. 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 Але быў і такі адказ. Ці памятаеце, што касіў язь? Ой, блин, ну, сена, по-моему. Правда, гэта адзіны выпадак у нашым апытанні. Выпытваем далей. Апішыце канюшыну. 3 листики и пушистая кветочка сверху. Разноколья. А выглядае, ну, такие трехлистники и такие кветки, такие фиолетовато-ружовые. И он еще на дзяўчыну поглядал, между іншым. Так, вось яна, канюшына.
Аднагадовая ці шматгадовая, кармавая, травяністая расліна. Па-лацінску род называецца трифоліум, што і значыць трыліснік. Нам важна, адкуль людзі ведаюць канюшыну, ці толькі слова, ці і слова, і рэалію. Адкуль вы пра гэта ведаеце? Бачылі недзе ў вёсцы, ці на картинках, ці... На даче. Я выросла в деревне. Детство прошло, поэтому я знаю, что это. Я вырос у вёсы. Все. Почему? Встречала у нас на даче от соседа на нашу газонную траву, переползла, не можем вывести. Поэтому я ее знаю еще добавку. Ага, не схавацца, бач, ад канюшыны нават гарадскому чалавеку. Я вучыўся ў беларускай школе ўсё жыццё, беларускамоўная школа. Жыў у вёсцы весь час. А вы адкуль гэта ведаеце? Вот про саму кветку з песні толькі? Ну так справа в том, что это же не экзотичная кветка, не кветка, но ці расліна, так что ведаю з жыцця. Логічна. І каб апісаць беларускае жыццё, патрэбныя беларускія словы. Згадайма тут добра класычных песняроў, якія увечнілі слова канюшына у сваёй, зрэшты, у народнай класычнай песні. І беларуская песня, і беларуская школа, і кожная каліва беларускамоўнасці ўсё зберагае нашыя багацці. А як па-расейску сказаць вот на эту расліну, як і назваць на рускай мове? А я не знаю даже, не знаю. Ты, мама русская, не знаешь? Я не знаю. На русской мове как называется? Сейчас, ой, что-то вылетело совсем из головы. Не вспомню, слушайте, конюшина. Вот вы меня сбили по-белорусски, а по-русски теперь уже никак. Як бачым, у нашых расейскамоўных рэспандэнтаў беларускае слово «канюшына» займае сваё месца ў карціне свету і нават не патрабуе перакладу. Цікава, што тыя, хто атрымаў сістэмную адукацыю па-беларуску, хто жыва і нязмушана гаворыць па-беларуску, пераклалі на расейскую лягчэй, ну, прынамсі, у нашай выбарцы. Ну, на рускай мове канюшына, я нават не ведаю, як яна на рускай мове называецца. Бывае белая, клевер. Белая, чырвоная. Клевер. Ну, это калі хто не разумее беларускую мову, то гэта как-то по-русски это сейчас, ну, клевер. Вось так, зраблю больш глобальную выснову беларускамоўным, пэўна, прасцей арыентавацца ў шматмоўнай сітуацыі. Нам слово «канюшына» сваё, відавочна ад каня. Падобнае слова маюць і іншыя славянскія мовы, украінцы тое самае «конюшына», палякі кажуць «конічына» ад «конік», а славянскі народ лужычане альбо лужыцкія сорбы называюць «комоніца» ад «комонь», это зноў жа той же самы конь. Дзікую канюшыну завуць яшчэ ў нас дзяцеліна, таксама прыгожае слова. А у расейскай мове клевер пазычання. Навукоўцы мяркуюць, што гэта даўні германізм. Ну і, дарэчы, папулярных народных песень з клеверам у расейскім фальклоры няма. Канюшына, дарэчы, не толькі трава і кветачка, але і сімвал шчасця у нашай Еўропе, у цэнтральнай і у заходняй. У многіх народаў акурат разеткі з 4 пялёсткамі лічацца такими знаками шчасця, правда, яны сустракаюцца 1 на 10 тысячаў. Ну, а у ірландцаў культывуецца шамрок, ім дастаткова у ім і 3 лісцікаў. Ну, а мы, беларусы, шануйма нашу канюшыну. Ну, калі Плятон сёння трапіў у Беларусь, то, напэўна, стаў бы маляманам, таму што беларуская музыка – гэта розныя гатункі, розная тэматыка, розныя мовы. Пры умове, канешне, што Плятон бы з лёгкасцю знайшоў гэтую музыку ў канцэртных залях на радыё і тэлебачанні. А калі не, то ёсць YouTube, ён нас выратуе. Такі кантэкст тых падзеяў, пра які мы сёння разам з Данчыкам у Празе, а ў Менску з Аляксандрай Дынько і Сяргеем Дубаўцом думалі, спрачаліся
і шукалі адказы разам.